Привитание, дороженькие. Сегодня я представляю другую частку романа «Роўныя багам ночы» Сергея Пісецкага. Калі вам спадабалася першая частка, то ставьте подобайки, подписывайтесь на мой канал и комментуйте, конечно же. Але не так, как один недавно человек прокомментовал, выклавший полностью артыкул Пазняка. Вы ведаеце, у кожнага свае погляды, і я не за Пазняка. Нацыяналіст зусім не значыць прыхільнік Пазняка в абавязковым плане. Хаця што слово «националист» само по себе уже небяспечна казаць у нас. Это один момент. Хочу яшчэ крыху вам прорекламовать пару моих, так бы мовіць, коллег, все-таки так само блогеры, значит, так само в чым-то коллеги, которые так само займаюцца чытанкамі, як і я. Гэта спадар Камбэх и Вожик. Спасылкі будуць внізе в опісанні на іх каналы. Яны не толькі чытаюць, а таксама і робяць перагучкі. Жанр перагучак крыху розны, але, я думаю, там багата таксама чаго паглядзець. У Вожыка большасць прыкольнага, нават зараз пашла серыя агучкі мульта, чорнага, такого нармальнага, вельмі чорнага гумара, але з адукацыйнай схільнасцю. В тым плане, што расказваюць вельмі чорным гумарам пра рэальна існуючыя факты. Камбэх спецыялізуецца больш на анімэ і разнастайных трэйлерах з фільмаў. Магчыма, я не поўнасцю яго канал раскрыў. Калі так, напишите ў каментах, в чым я быў неправ. Дапоўніце то, што я недораспавёў. Итак, другая частка. Калі ласка, слухайте. Дзённік романа Забавы. Берасце 20 красавіка 1923 года. Тосік пачынае мяне раздражняць. Ягоная абыякавасць да найважнейшых пытанняў мяне здзіўляе. Я другі дзень мяняю перакісам вадароду колер валасоў і броваў, а ён хоць бы словам спытаў, навошта я гэта раблю. Ён таксама часам нервуецца, але па-свойму, з каменным тварам. І ведаю, што яму хочацца выпіць. Пару разоў ён заводзіў размову наконт сняданку, але я сказаў, што яшчэ зарана. Тады ён выказаўся дыпламатычна, паціраючы далоні. Халера, такі холад. Ну дык патэлефануй. Ён ажывіўся, падумаў, я загадаю калідорнаму прынесці гарэлкі і закускі. Але замест калідорнага ўвайшла пакаёўка. Вы тэлефанавалі? Не, мой сябар. Але ж ты загадаў. Правда, што? Калі ласка, вытапіце печ, як мае быць. Мой сябар змёрз. Пакаёўка, здзіўленая, паглядзела на нас і сказала: добра. На двары гэтым днём была спёка, а ў нумары так горача, што цяжка было дыхаць. Я пачаў прымяраць акуляры, ліпавыя, натуральна, акуляры, бо вочы ў мяне як у ястраба. Але выглядаюць сімпатычна, тоўстыя шкельцы, салідная аправа нікелевая. Яны цалкам змянялі выгляд майго твару. Гляджу в люстра і сам сябе не пазнаю. Я вельмі ўсцешыўся і пачаў рабіць розныя міны. Наўмысна рабіў гэта доўга, каб Тосік зрэагаваў. А ён доўгі час крытычна гэта назіраў і ўрэшце азваўся: круцішся, як сабака перад гаспадаром. Досыць ужо. Табе не падабаецца? Тосік з захапленнем пляснуў ладкі і тоненька запішчаў: ах, шыкоўна, ах, цудоўна!
Які пригожий блондинчик і в окулярах, як директор кооперативу. Яка є фірма? Мені аж горячо. З таким варто познайомитися ближей. О! Врешті ми йдемо на сніданок. Окулярів я не надел, волосы сховал под шапкой. Гэтая дэкарацыя прызначаная для любых таварышаў. Я в забегалаўцы апавядаю сябру пра вынікі ўчорашняй нарады з намеснікам майго шэфа. Ён падтаквае, мычыць нешта, спехам есць і яшчэ хутчэй апражняе кілішкі. Я ведаю, што ён амаль не слухае, але апавядаю. Бо каму ж я апавяду, калі не найлепшаму сябру і калегу? А справа важная. Гэта цалкам зменіць сістэму маёй далейшай працы. Я пастанавіў легалізавацца ў саветах і працаваць далей у якасці рэзідэнта на тэрыторыі савецкага штабу Заходняга фронту. Тосік павінен падтрымліваць сувязь паміж мной і ўправай. Іншаму связному я б не даверыўся. Магчымасць для легалізацыі надарылася цудоўна, я. Праз пасярэдніцтва аднаго інфарматара я атрымаў дазвол здаць экстэрным экзамен у Менскім камісарыяце поштаў і тэлеграфаў. Усе фармальнасці ўладжаныя. То бок, калі я здам экзамен, то атрымаю сапраўды дыплом наглядчыка тэлеграфу з забеспячэннем паводле 12-й катэгорыі. Якая ж гэта будзе раскоша. Паёк паводле першай катэгорыі, пасада. Ну і штомесяц вагон лімонаў. Можна будзе бесперашкодна спажываць радасці савецкага раю і, адпаведна, ім за гэта аддзячыць. Раты падвісаюць, калі справа ўрэшце пойдзе. Я ўжо там пастараюся. Я купіў некалькі патрэбных кніжак і ўвесь час штудырую іх. Раз-пораз даю падручнік Тосіку і прашу мяне правяраць. Трэба спяшацца, бо экзамены прызначаныя на 29 красавіка. Маю ў гатэлі пад ключ ад апарату Морзе і ўвесь час перадаю і прымаю уяўныя тэлеграмы. Змест іх заўсёды актуальны і пераважна скіраваны на Тосіка. Напрыклад, кіраўніцтву шпіталя ў Творках. Прашу неадкладна выслаць машыну і 4 дужых санітараў у гатэль Брысталь, нумар 9, бо Антон Кралевіч з'ехаў з глузду. Уласнік гатэлю Кравецкі. Зместу гэтай тэлеграмы Тосік, які да гэтага часам маўчаў, ужо не мог стрываць. Сеў на ложку і таксама пачаў тэлефанаваць, стукаючы пальцамі па начным століку. У берлінскі зоапарк. Паведамляю адміністрацыі зоапарку, што маю на продаж рэдкага прадстаўніка жывёльнага свету. Есць, п'е і апранаецца як чалавек, нават трошкі гаворыць, хоць і недарэчна. Жывёлу гэтую завуць Раман Забава, што ў перакладзе на нямецкую мову азначае «дзікая свіння». Тады я кажу яму: «Ты мяне зусім не зачапіў, бо ў свінні і чалавека супольнае тое, што абое робяць свінствы, з той розніцай, што свіня ніколі не здолее зрабіць гэткага вялікага свінства, як чалавек». Антон задумваецца над гэтым, а я, каб яшчэ больш яго азадачыць, кажу: «Ведаеш, Тосік, калі свіня думае, што яна так уваганяе сябе в аблуду, калі чалавек думае, то думае як свіня». Тады Антон падае на ложак, кажучы: «Ты зусім звар'яцеў». А я зноў перадаю яўныя тэлеграмы камічнага, трагічнага ці ўвогуле абсурднага зместу. Але Антона гэта ўжо не чапляе. Берасце, 25 красавіка 1923 года. Маё рашэнне асесці ў саветах ва ўправе прынялі не надта прыхільна.
Мяркуюць, што гэта занадта небяспечна, бо я ўжо даўно выкрыты і мяне шукае савецкая контрразведка. Але я іх запэўніў, што здолею грунтоўна змяніць выгляд, а ў выпадку небяспекі уцяку Польшчу. Рэшце яны пагадзіліся. Кралевіча прызначылі связным. Калі я атрымліваў заданне, шэф мне сказаў, што ведае з пэўнай крыніцы, што ў Саветах рыхтуецца рэарганізацыя Чырвонай арміі, што распрацаваны дэталёвы праект рэарганізацыі і што абавязкова трэба гэты звесткі спраўдзіць. Я адказаў, што абсалютна нічога пра гэта не чуў і што ўважаю гэта за немагчымае. Але маю загад звярнуць на гэта асаблівую ўвагу. Я скончыў усе прыгатаванні і заўтра рушу ў дарогу. Мая рана на лапатцы перастала гнаіцца і гоіцца добра. Тосік сёння мяне... Тосік штодня мяняе мне павязку, прыклейваючы яе да цела плястрамі. Ліскі не бачыў ад 11 студня, ад часу прыгоды за зімавым. Вельмі сумую па ёй. Менавіта гэта і ёсць прычынай майго жадання легалізавацца ў Саветах. Натуральна, яе сям'я будзе на мяне касавурыцца, але я мяркую, што час затрэ першыя прыкрыя ўражанні. Зрэшты, яны мяне зусім не абыходзяць. А Ліска заўсёды вельмі добра да мяне ставілася. Цяпер не магу дачакацца хвіліны, калі ўбачу яе наяве, бо ў снох бачу яе часта. Пэўна, яна таксама думае пра мяне. Учора Тосік, калі я зрабіў перапынак у вывучэнні тэлефаніі, сказаў мне: «Ведаеш, Ромка, хачу цябе пазнаёміць з адным хлопцам, кажу табе, з золата. Мабыць, такі сама апівуда, як і ты. Ну, таксама выпіваем. Не скажу, што не п'е, але хлопец як... Не знайшоў слова для параўнання, таму толькі махнуў рукой і скончыў. Зрэшты, сам убачыш». «Агент?» – спытаў я. «Так». «Як прозвішча?» «Клядзінскі». «А, Клядзінскі. Гэта іншая рэч. Хадзем да яго. Я не ведаў, што ён жыве ў Берасці. У яго тут свой дамок. Мог бы сабе і так жыць, але працуе дзеля спорту. Пра Клядзінскага я шмат чуў. Працаваў ён смела, надта каштоўных матэрыялаў ён не здабываў, бо не меў добрых інфарматараў. Аднак паведамляў першакласную інфармацыю і вызначаўся проста нялюдскай адвагай. Бальшавікоў ён не ненавідзеў, але пагарджаў імі. Іначай іх не называў як гады. Мне пра яго шмат апавядаў Грушэўскі, які, як я зацеміў, вельмі яго любіў і шанаваў. Грушэўскі казаў мне, што калі б у часе вайны польская выведка мела 100 такіх агентаў, як Клядзінскі, то таямніц для нас не існавала б увогуле. Дамок Клядзінскага быў на ўскрайку Берасця. Мы ўвайшлі на падворак, а пасля праз сенцы, без стуку, вялікі нізкі пакой, пасярэдзіне пакою стаяў мужчына, веку гадоў 40. Ён быў толькі ў нагавіцах і кашулі. У руцэ ў яго быў наган. Ён стаяў насупраць шафы. А Антаніна Маркаўна, вітаў ён Кралевіча, заходзь. А гэта хто? Дадаў ён, паказваючы на мяне рухам галавы. Гэта Ромка. Клядзінскі жыва і лёгка падышоў да мяне. Паклаў далонь мне на плячо і сказаў: «Дык ты такі, шансуе табе. Але зважай, схопяць цябе гады, шкада было б». Я сардэчна рассмяяўся, бачачы яго клопат пра мяне, і адказаў: «Будзь пэўны, жывым не схопяць». З далейшай размовы я зразумеў, што Клядзінскі ведае пра мяне шмат дэталяў, нікому апроч Тосіка невядомых. Гэта прыяцель, які шчыра мяне любіў,
хоць я часта яму дакучаў. Так мяне разрэкламаваў. «Садзіцеся, хлопцы», – сказаў Глядзінскі, шырокім жэстам рукі паказваючы на крэслы, а я скончу варажбу, 2 разы не атрымалася. Глядзінскі наблізіўся да шафы, адмерыў 5 крокаў назад і стрэліў. З шафа пачулася роспачнае квахтанне курыцы. З дверцаў паляцелі трэскі. Здзіўлены я глядзеў на Глядзінскага, зморшчыўшы лоб. Ён уважліва прыслухоўваўся да рухаў курыцы ў шафе, спрабуючы вызначыць, дзе яна ў гэты момант знаходзіцца. Гучыць стрэл, зноў квахтанне курыцы і зноў стрэл. Пасля 4-го стрэлу мы зрабілі выснову, што Глядзінскі трапіў. Адкрыўшы патрэсканыя дзверы, Глядзінскі кінуў на падлогу вялікую белую курыцу. У курыцы была прастрэленая шыя. Шкада чубаткі. Павярнуўся ён да нас, але такі лёс. Магла і выйграць. Я вырашыў, што калі 7 разоў не траплю, то выпраўлю яе на пенсію да канца жыцця. А цяпер яна пойдзе ў збанок. «На што ты варажыў?» – спытаў Антон. «Ці ўдасца мне гэтая выведка?» Гэта мяне насмяшыла. Я пачаў з цікавасцю прыглядацца да Глядзінскага. Ён быў дужы, шыя кароткая, рост большы за сярэдні, валасы і вочы светлыя. Пазней я даведаўся, што калісьці ён выступаў у цырках у Сібіры як дужаннік. У яго былі дзіўныя вусны, малыя, ружовыя, ладна скроеныя, амаль жаночыя. І часцяком па іх блукала лагодная усмешка. Гэта выглядала дзіўна, бо твар праменіў вялізную энергію, і позірк быў дзёрзкі, рашучы, халодны. Я чуў, што Глядзінскі перажыў у Саветах якуюсьці трагедыю, што ўсю яго сям'ю забілі, і толькі ён з сястрой здолеў дабрацца да Польшчы. Гэта цікавіла мяне, але я не хацеў адразу яго распытваць. Мы пайшлі ў горад на абед. Глядзінскі зачыніў дзверы на калодку, а ключ схаваў у шчыліне побач з вушаком. Бася пайшла ў горад і яшчэ не вярнулася. Бася – гэта ягоная сястра, якую брат вельмі любіў. Тосік пасля сказаў мне, каб я яе пахваліў, бо Боляку гэта будзе вельмі прыемна. Падчас абеду мы дамовіліся, што паедзем на выведку разам. Не марнуючы часу, Глядзінскі пайшоў ва ўправу па заданне. Дамовіліся сустрэцца ў яго ўвечары і абмеркаваць далейшы план працы.